Добрый день, я тут у горах, там дощ іде за окном, трохи не звертайте увагу. Ну і починаємо. А політичній ситуації у Білорусі і вакол яе. Беларусь працягвае знаходзіцца ў стане аўтарытарнай стагнацыі і паглыбленай залежнасці ад расійскай федэрацыі. Гэтыя фактары вызначаюць як унутрыпалітычныя працэсы, так і знешнепалітычны курс краіны. Сённяшняя сістэма ўлады апапіраецца на сілавы апарат, адміністрацыйны кантроль над грамадствам, карупцыйныя механізмы і палітычную падтрымку з боку Масквы. Пры гэтым захоўваецца галоўная праблема рэжыму – это адсутнасць сапраўднай грамадскай легімітызацыі. І пасля падзей 2020 года ў Беларусі фактычна сфармавалася мадэль пастаяннай надзвычайнага становішча. Дзяржава крыміналізуе любую незалежную грамадскую актыўнасць, ажыццяўляе жорсткі кантроль над сродкамі масавай інфармацыі, адукацыяй, прафесійнымі супольнасцямі і грамадскімі арганізацыямі. Любая ініцыятыва ўспрымаецца як пагроза палітычнай сістэме. І рэпрэсіўная палітыка ўсё больш набывае характар папераджальнага запалохвання. Выкарыстоўваюцца паказальныя судовыя працэсы, праверкі на лаяльнасць у дзяржаўных установах і на прадпрыемствах, абмежаванні ў адукацыйнай сферы, асабліва ў сістэме вышэйшай адукацыі. Аднак гэтыя меры не вырашаюць праблемы легітымнасці ўлады. Яны толькі адкладваюць вырашэнне палітычнага крызісу і паглыбляюць адчужджэнне паміж дзяржавай і грамадствам. Традыцыйны сацыяльны кантракт, які доўгі час будаваўся на прынцыпе стабільнасць у абмен на паслухмянасць, сёння фактычна трансфармаваўся ў формулу бяспека ў абмен на маўчанне. Беларуская эканоміка ўсё больш дзейнічае ў рэжыме ручнога кіравання. Прыярытэт атрымліваюць прадпрыемствы, звязаныя з дзяржаўнымі заказамі і расійскім рынкам, асабліва военныя заказы для Расіі. Гэтая мадэль не стварае умоў для развіцця. Значная частка рэсурсаў накіроўваецца на падтрымку бюрократычнага і сілавога апарату замест мадэрнізацыі вытворчасці, развіцця тэхналогій і чалавечага капіталу. У выніку паглыбляецца тэхналагічнае адставанне краіны і працягваецца адток кваліфікаваных спецыялістаў. Беларускае грамадства застаецца глыбока палярызаваным. Частка грамадзян адаптавалася да новых умоў, іншая частка апынулася ў эміграцыі або перайшла ва ўнутраную эміграцыю. Адначасова захоўваюцца праявы нацыянальнай салідарнасці і імкнення да захавання беларускай культурнай ідэнтычнасці. Нягледзячы на шматгадовую палітыку русіфікацыі, беларуская мова, культура і гістарычная памяць застаюцца важнымі фактарамі нацыянальнай кансалідацыі. Ва ўмовах адсутнасці дзяржаўнай падтрымкі беларуская ідэнтычнасць падвяргаецца сістэмнаму размыванню праз адукацыю, медыа і адміністрацыйнай практыкі. Ідзе такая татальная русіфікацыя. Падобныя працэсы часткова назіраюцца ў асяроддзі эміграцыі, дзе пытанні нацыянальнай культуры і мовы нярэдка адсоўваюцца на другі план. Кажуць, што мова – это другасная, галоўнае – это рэжым, але насамрэч толькі мова гэта дапаможа беларусам захаваць самастойнасць. І залежнасць Беларусі ад Расіі зараз мае вялікае ваеннае, эканамічнае, інфармацыйнае і палітычнае вымярэнне. Расійская ваенная прысутнасць, інтэграцыйныя механізмы саюзнай дзяржавы, якія ставяць вышэй нацыянальнае заканадаўства, эканамічная прывязка да расійскага рынку і энергетычных рэсурсаў істотна абмяжоўваюць беларускі суверэнітэт. Улады Лукашэнкі ўсё менш здольныя праводзіць самастойную палітыку, а ключавыя рашэнні часта прымаюцца з аглядкай на інтарэсы Крамля. Дыпламатычныя кантакты з Еўрапейскім Саюзам і Злучанымі Штатамі зараз знаходзяцца на мінімальным узроўні. Беларусь успрымаецца суседнімі краінамі як крыніца дадатковых рызык з прычыны ваеннай прысутнасці Расіі, выкарыстання тэрыторыі Беларусі для розных формаў гібрыднага ціску,
Это иммигранты, контрабанда цигарет і ну, розныя такія дзеянні. І ключавымі перадумовамі для паляпшэння адносін з Захадам застаюцца спыненне рэпрэсій, вызваленне палітычных зняволеных і стварэнне хаця б мінімальных гарантый празрыстых выбарчых працэдур. Але ну, гэты рэжым, на маю думку, на это не пойдзе. Ну, зараз апошнім часам актывізаваліся кантакты са Злучанымі Штатамі праз прадстаўніка Джона Коула. Але, відаць, зараз Лукашенко атрымаў адмашку з Крамля, і гэтыя кантакты, спадзяемся, часова спыніліся. Бо, наколькі вядома, Джон Коул збіраўся прыехаць у траўні ў Менск, але не прыехаў. Ну, таксама тут дзейнічае украінскі фактар, бо выкарыстанне тэрыторыі Беларусі супраць агрэсіі, расійскай агрэсіі супраць Украіны значна пагоршыла міжнароднае становішча краіны ў цэлым, ну і адносіны з Украінай. Працяг гэтай вайны павялічвае рызыкі ўцягвання Беларусі ў ваенныя сцэнарыі, абмяжоўвае магчымасці для эканамічнага супрацоўніцтва з дэмакратычнымі краінамі і паскарае адток інвестыцый з краіны. Ну, апошнім часам тут і нагнятаецца сітуацыя, у тым ліку і з боку Украіны, што сведчыць аб тое, што яны ўжо не дужа баяцца Лукашэнкі і правакуюць яго. Ну, аб чым сведчыць нядаўні візіт Святланы Ціхановскай у Кіеў, бо яе 5 гадоў не а зараз такое прызнанне. Ну, на мою думку, это сценарий якраз еўразвязаўскія і кіруюцца адтуль. Бо рэальна ўплыву Святлана Ціхановская на сітуацыю, ну, яна мае невялікі ўплыў на дыяспару, а на сітуацыю ўнутры Беларусі, я думаю, на ніякага не мае. Ну і працяг такой палітыкі павялічвае рызыкі ўцягвання Беларусі ў ваенныя сцэнары, абмяжоўвае магчымасці для эканамічнага супрацоўніцтва з заходнімі краінамі, ну і паскарае адток інвестыцый і чалавечага капіталу з краіны. Вертыкаль дзяржаўнага кіравання перабудаваная па прынцыпу максімальнай лаяльнасці да Лукашэнкі і мінімальнай самастойнасці. Судовая сістэма страціла незалежнасць, а выбарчыя працэдуры ну, існуюць толькі фіктыўна. Сілавыя структуры атрымалі беспрэцэдэнтныя і рэсурсы, застаюць яны падсправаздачныя толькі вузкаму колу вышэйшага кіраўніцтва. Ну, такога, здаецца, не было нават пры Савецкім Саюзе. Усё ж там сілавыя структуры падпарадкоўваліся кіруючай партыі. Ну і інфармацыйная прастора манапалізаваная дзяржавай. СМІ праводзяць толькі тую палітыку, якая выгадна Крамлю, і прызнанне арганізацыі медыа і грамадзянскіх ініцыятыў экстрэмісткамі працягвае пашырацца, закранаючы нават замежныя інфармацыйныя рэсурсы і нават асобных і еўрапейскіх палітыкаў. Часам здаецца, што лягчэй выдаць спіс дазволеных рэсурсаў, чым глядзець той увесь спіс экстрэмісткіх, які ўжо перавышае, здаецца, 5000. Ну, але, відаць, судам Міністэрству інфармацыі таксама патрэбна праца, і яны кожны дзень некалькі рэсурсаў прызнаюць экстрэмісцкімі. Ну, хацелася б яшчэ адзначыць сітуацыю ў эканоміцы, бо залежнасць эканомікі ад расійскага рынку энергарэсурсаў толькі ўзмацняецца. Экспарт краіны ўсё больш канцэнтруецца на расійскім напрамку, што павялічвае эканамічныя і палітычныя рызыкі, бо вялікую частку экспарта складаюць менавіта вайсковыя
заказы. Санкцыйны ціск спрыяў развіццю складаных пасярэдніцкіх і транзітных схем, якія павышаюць карупцыйныя рызыкі і робяць эканоміку яшчэ больш уражлівай. Інфляцыя і валютныя праблемы пакуль стрымліваюцца адміністрацыйнымі мерамі, але гэта не вырашае іх праблем, а толькі пераносіць вырашэнне гэтых пытанняў у будучыню. Адсутнасць незалежных судоў яшчэ сказваецца ў тым, што нема гарантый права ўласнасці і прадказальнай дзяржаўнай палітыкі. І там гэта ўсё спрычыняецца да таго, што спыняюцца інвестыцыі і доўгатэрміновае развіццё, бо ніхто не хоча укладаць грошы ў краіну, дзе сёння адны законы, а на наступны дзень гэта ўсё можа змяніцца. І адзначым, што за мяжой адбываецца. Пасля 2020 года сфармавалася значная беларуская палітычная дыяспара, якая стварыла ўласныя медыі, адукацыйныя праекты, культурныя, праваабарончыя структуры, але захоўваюцца праблемы координации и адзінства, нават яны толькі ўзмацняюцца, бо ідзе канкурэнцыя за ресурсы, розныя падыходы да стратэгіі пераменаў і асабістыя канфлікты паміж лідарамі. Ўсё это аслабляе агульную эфектыўнасць дэмакратычных сіл. Зараз былі выбары ў коордынацыйную раду, якія не былі падтрыманыя беларускай дыяспорай, там прагаласавала крыху больш за 2000 чалавек. І это відавочна, што яны будуць праводзіць еўрапейскую палітыку, тую, што выгадна Брусэлю, бо нельга праводзіць самастойную палітыку за чужыя грошы, на мою думку. І якія нас могуць чакаць сцэнарый развіцця, хацелася падзначыць. Магчыма такая стагнацыя, калі ўсё застаецца так, як ёсць, пры высокай залежнасці ад Расіі. Гэта будуць зноў кантраляваныя выбары, нейкія абмежаваныя сацыяльныя саступкі і мінімальныя кантакты з Захадам, каб толькі вырашыць якія-то цякучыя праблемы. Рызыкі такого сцэнару — назапашванне эканамічных праблем, зніжэнне эфектыўнасці дзяржаўнага кіравання, асабліва на сярэднім і ніжэйшым узроўні, і магчымасць нечаканых крызісаў. Другім сцэнаром прадугледжваюцца абмежаваная рэформа, частковая лібералізацыя і асобныя палітычныя крокі дзеля аслаблення міжнароднага ціску. Але, на маю думку, гэты сцэнар малаверагодны. Бо без рэальнага палітычнага дыялогу і гарантый бяспекі для розных груп уплыву это немагчыма. Але рэзкія змены могуць быць справакаваныя знешнімі фактарамі і ўнутранымі працэсамі ў беларускай эліце. Это можа быць уцягванне Беларусі ў вайну. І зараз гэты рызыка толькі павялічваецца. Або нечаканае знікнення Лукашэнкі, скажем так. Але гэты крызіс адкрывае магчымасці для нацыянальна-дэмакратычных пераменаў. Але іх поспех будзе залежыць у першую чаргу ад гатоўнасці беларускіх і грамадскіх палітычных сіл дзейнічаць адказна і арганізавана. Але, як лічыць Мікола Статкевіч, і я яго ў гэтым падтрымліваю, што вырашальная роля ў гэтых пераменах павінна належыць беларускаму грамадству ўнутры краіны. А дыяспара это можа толькі падтрымаць. Як нам дзейнічаць у такіх умовах, якая будзе наша тактыка, я думаю, вы зараз абмяркуеце. Тут будзе выступаць спадар Сіўчык, іншыя выступоўцы, будуць прапановы. На жаль, я не магу в гэтым удзельнічаць, таму от заключэння толькі адзначу, што галоўная задача сёння — это захаваць беларускую нацыянальную суб'ектнасць і падрыхтаваць падмурак для будучых пераменаў.
Наш стратегічнай мэтай павінна заставацца дэмакратычная прававая еўрапейская Беларусь, дзяржава, якая апіраецца на ўласную культуру і мову, абараняе суверэнітэт і праводзіць самастойную знешнюю палітыку, зыходзячы з нацыянальных інтарэсаў у першую чаргу, а не інтарэсаў Масквы або Брусселя. Таму дзякуй за ўвагу і жыве Беларусь!